Ты моя радость, о Єзу мой, Ты мое счастье, о Єзу мой. Єзу, Тебе люблю всей душою, Ты мне надеей и с упокоем. Єзу, Тебе люблю всей душою, Ты мне надеей и с упокоем. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Ты, Бог мой, буду дяковать Тебе, Ты, Бог мой, буду узвеличивать Тебе, буду дяковать Тебе, бо Ты стал моим збавлением. Розпочинаємо, дорогі брати і сестри, эту святую імшу, коли костел обходить свято святого Томаша Апостола. Про заступництво апостола Томаша будем молиться об моцной веры для нас тут присутных, каб наша вера, и она была моцной и трывалой и непохисной. Переживаем первый четверть месяца в особливый способ, молимся об новых и шматликих покликаннях до святарства и до монашеского життя, и так само до миссийной службы. А теперь станем у правде и вызнаем, что мы являемся грешными и слабыми, как мы могли годно удельничать у этой найсвятейшей вяры. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Брату Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи и свету, змилуйся над нами. Який береш на себе грехи и свету, прими моление наше. Який сядешь праворучайца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший,
святий у хвалі Бога Отця. Amen. Молимся. Всемогутный Боже, мы с радостью означаем свято апостола Томаша. Просите, прос Его заступница, заховай нашу веру, каб мы по Его прикладу вызнавали Твоего Сына нашим Паном, имели життя у ім'я Єсуса Христа, який з Тобою живі владарицю єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Amen. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, вы уже не чужие, али и не похадні, не приходні, али суглядяне святых и домочадцы Бога, умацованные на подмурку апостолов и пророков, где сам Иисус Христос является угловым каменем, на котором кожным складений разом будинок виростає, як святая у Пану святиня. І в ёй і ви разом будуєтеся духом, каб бить жильем Бога. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Идите и обвещайте Евангелие. Идите и обвещайте Евангелие. Хвалите Пана все народы, прославляйте Его все племены, бо великая над нами Его милосердность, и верность Его не отрывая навеки. Идите и обвещайте Евангелие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ти повірив, Томаш, тому, що убачив мене, каже Пан. Щасливые тые, хто не бачив, а повірив. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І за духом Твоїм. Читання святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. Тамаш, один з 12, називаний Близняні, був з ним, коли прийшов Єсус. Інші вучні казали йому: ми бачили Пана, але він сказав їм: коли не убачу на руках його ранов від цвіков, і не укладу пальця свого у рани від цвіков, і не укладу руки у свой бок, не повірую. І праз 8 днів знов були у домі вучні ягоные, і Тамаш з ими. Хоть двери були замкнені, прийшов Єсус, став посередині і сказав: спокій вам. Потім каже Тамашу: дай сюди палець твой і погляди на руки мої. Дай руку твою і уклади у бок мой, і не будь невіруючим, але віруючим. Тамаш, отказуючи, сказав йому: Пан мой і Бог мой. Єсус каже йому: ти повірив, Тамаш, що убачив мене. Щасливі тие, хто не бачив, а повірив. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте на хвилинку. Умиловану Христе Пану, брати і сестри, щасливі тие, хто не бачив і повірив.
Такое паведамленне нам паказвае сёння евангеліст Ян, расказвае пра сустрэчу Тамаша з Езусам. Мы чуем, што апостол Тамаш, ён сумняваецца, але, нягледзячы на ягоныя сумневы, урэшце рэшт, ён адказвае глыбока паводле сваёй веры тое, што Езус, ён Пан мой і таксама і Бог мой. Тамаш паўстае перад намі на старонках Євангелія паводле святога Яна як чалавек, які мае шмат сумневаў. І мы часта бачым яго таксама ў сцэне, калі Езус і вучні павінны ісці былі, скажем так, у іншы горад у глашэнні Євангелія пасля смерці ягонага сябра Лазара. Таксама мы бачым яго падчас апошняй вячэры, калі Езус кажа сваім вучням, што вы ведаеце добра дарогу, да якой я павінен ісці. Таксама святы апостол Тамаш, ён, скажем так, з такім скептыцызмам адказвае на тое, што, Пане, мы не ведаем, куды ты ідзеш. Як жа нам ведаць гэтую дарогу, да якой ісці? Менавіта асоба сённяшняга святога можа шмат нас чаму навучыць. Па-першае, ён паказвае нам пэўны шлях адносна нашай веры. Ён нам паказвае, што на шляху нашай веры, безумоўна, ёсць і будуць розныя моманты, падчас якіх або з-за якіх мы будзем сумнявацца, не будзем мець, напэўна, у некаторых рэчах упэўненасці да канца. Але, нягледзячы на гэта, ён застаецца быць і упэўнены ў тым, тое, што Езус, асоба Месія, гэта наш збаўца. Таксама ён можа, таксама апостол Тамаш навучыць нас суцяшэнню. Суцяшэнне ў нашай няпэўненасці адносна веры, адносна нейкага таямнічага Божага аб'яўлення ў нашым жыцці. Безумоўна, яшчэ нам паказвае тое, што кожны, хто сумняваецца, той не блукае далёка. Той, хто сумняваецца, ён, безумоўна, можа выйсці на сэнс сапраўднай веры. І, безумоўна, самае галоўнае і асноўное тое, што, дзякуючы святому Тамашу апосталу, мы можам навучыцца сталасці веры і захаванні гэтага Божага дэпазіту, які мы атрымалі падчас хросту. Таму, дарагія браты і сёстры, трэба памятаць пра тое, што хрысціянін – гэта не толькі проста назва, але гэта чалавек, які мае досвед сустрэчы з Богам любоўю. Хрысціянін – гэта не толькі нейкая сучасная рэлігія, але гэта факт пастаяннай сустрэчы
і пребивання з Богом Отцом, які закохані у чоловіку. Про заступництво святого Томаша Апостола просим Христа за святий Костел і усіх людей на землі. Молимся за святий Костел, каб ён обвящал свету Христа, Пана Збавцу усіх людей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, каб у служении Костелу цешился щедростью Божьих ласков. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за терпячих і хворих, каб праз частый удзел у святых сакраментах яны адчувалі сапраўдную дапамогу Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об новых святых і шматлікіх пакліканнях да святарства, да манаскага жыцця і да служэння місіі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. У сённяшні дзень незалежнасці нашай краіны молимся об еднасць, мір і супакой ва ўсім свеце. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто не верыць у Бога, каб яны з пакорай прынялі Божую праўду і поверылі ў Збаўцу свету. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Помолимся за нашу eucharystyczną супольнасць, каб мы сваім жыццём сведчылі аб нашай веры ў Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, выслухай молитвы, якія мы узносим да Цябе пра заступніцтва святого Томаша, і учыні, каб мы, вызнаючы з верою боскасць Твайго Сына, маглі цешыцца ў небе Яго славай, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амен. Ty najwyższej sławy godzien, Panie, nie moje mierzą moc Twoja i mudrość, i прославлять Тебе я прагну, Божа, хоть сам несу собі і грех, і слабость. Ты наполняешь радостью и счастьем тех, кто Тебе уславляет несмяротным. Ты нас створил, каб до себе приблизить, бо все добро земли перевышаешь. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог, Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Костелу святому. Милосердный Боже, вспоминаючи мученицкую смерть святого апостола Томаша, складаем Тебе ахвяру прославления. Покорно Тебе просим, заховай у нас ласку откупления, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору сердцы. Узносим их до Пана. А дякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку, Пане святы Отче, всемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага.
Ты побудовал костел на подмурку апостолов, каб ён быў на зямлі вечным знаком Твою святости и сведчыў перед усім светом про небесное владарство. Тому разом с хорами анёлов мы прославляем Тебе, с радостью скликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца усялякай святости. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам павячэрыў, узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерць і з мёртвых паўстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыні нас годнымі стаяць перад Табою, служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючых цела і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсіяний по усім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надію на воскрешення, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло обличчя Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужили удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святымі апостолами, са святым Тамашам і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі, праслаўлялі Цябе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать: «Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя,
як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штодзенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольны от граху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавца нашего Иисуса Христа. Бо По Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый сходно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заусёды будет с вами. З Духом Твоїм. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, стой, кто бере на себе грехи свету, благословленная покликай на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, и будзе здоровлена душа моя. Єзу, у серці Ти моїм, радость збавлення мне открыл, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди примать и душу чистой заховать, волю Твою завжди примать и душу чистой заховать. Єзу, не покидай мяне, моя душа Тобой живе, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви. Молимся. Боже наш, що в этом сакраменте мы приняли соправдное тело Твоего прославленного Сына, учини, как мы разом с апостолом Томашем вызнавали Христа нашим Паном и Богом, и усім життям подтверждали эту веру, праз Христа Пана нашего. Амен. У нас
Кирилейсон, Христе лейсон, Kyrie лейсон. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Сине Откупитель Свету Божа, Змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Змилуйся над нами. Святая Троица Единый Божа, Змилуйся над нами. Кров Христа, Единородного Сына Отца Спрадвечного, выбав нас. Кров Христа, Вцеловленного Слова Божого, Вибав нас. Кров Христа нового и вечного заповіту, Вибав нас. кров Христа, яка спливала на землю при Канані у саді олівним, Вибав нас. кров Христа, яка стікала при бичуванні, Вибав нас. кров Христа, яка сочилася з-під церньової корони, Вибав нас. кров Христа на крижі пролитая, Вибав нас. кров Христа розплата за наше збавлення, Вибав нас. кров Христа, без якої нема пробачення, Вибав нас. кров Христа, яка у Харистії поїть і очищає душі, Вибав нас. кров Христа, криниця милосердності, Вибав нас. кров Христа, яка перемагає злих духов, Вибав нас. кров Христа, мужність мучеників, Вибав нас. кров Христа, моц віровзнавців, Вибав нас. кров Христа, криниця чистості паннов, Вибав нас. кров Христа, підтримка у небезпеці, Вибав нас. кров Христа, прохолода працюючих, Вибав нас. кров Христа, сутішення смуткуючих, Вибав нас. кров Христа, надія у покаянні, Вибав нас. кров Христа, полегка помираючих, Вибав нас. кров Христа, супокой і радость серців наших, Вибав нас. кров Христа, задаток життя вічного, Вибав нас. кров Христа, збавлення душов чистцових, Вибав нас. кров Христа, усяляке хвали Пана найдостойнішая, Вибав нас. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, Даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, Вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, Змилуйся над нами. откупив ти нас, Пані, кров'ю своєю, і учини нас володарством Бога нашого. Молимся, у всемогутный вечный Боже, Ты единородного Сына Своего установил откупителем свету, и праз кров ягоную дал магчимость вымолить пробачение. Дай нам, просим, годно ушановывать ахвяру нашего збавления, и праз ей иметь оборону от зла часового на земли, каб радоваться вечному счастью у небе, праз Христа Пана нашего. О Єсу, добрий пастир, Ти покликав апостолів, каб зробити їх рибаками душаў. Притягни до себе полымяные, высокородное сердце молодых людей и учини их своими послідовниками и своими слугами. Учини, каб яны так, як Ти, прагнули паўсюднага откуплення, дзеля якога Ты узнаўляеш на алтары свою ахвяру. Пане, Ты вечно живешь дзеля того, каб заступаться за нас. Открый перед ими догляды, каб убачили увесь свет, у яким узносится невыказная просьба так многих братов об святле правды и теплыни любови. Учини, каб, отказываючи на Твое покликання, яны протягивали тут на землі Твою миссию, будовали Твое мистичное тело, костел, и были солью земли и святлом свету. Пане Єзу, нехай на Твой милостивый заклик отгукнутся так само шматликие жаночие сердце, чистые и высокородные, ули у их прагу евангельской досконалости и отданного служения Костелу, братам и сестрам, яким потребна допомога і любов. Амен. Гэты величный сакрамент ушануймо шчыра ўсе, траціць моц старое право, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры
походить, даўцу вечнага святла. Amen. Молимся. Боже, Ты да нам сапраўдны хлеб з неба, учыні, каб моца духоўнага спажытку мы заўсёды жылі у Табе, і ў апошні дзень хвалебна з мёртвых паўсталі, праз Хрыста Пана нашага. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай будет вечно Иисусу, честь и хвала, хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала. Милость Божию в сердце моим распали, о Пане, духом своим. Мы, браты у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить знов. Ми, брати у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить знов. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale, Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.